Трэцяя кніга цароў, раздзел 4. І цараваў цар Саламон над усім Ізраілем. І гэта кіраўнікі, якія былі ў яго: Азарыя, сын Садока, святара, Элігарэф і Ахія, сыны Сісы, пісара, Язафат, сын Ахілуда, дзеяапісальнік. Абаная, сын Йояды, быў кіраўніком войска, а Садок і Абіятар – святарамі. Азарыя, сын Натана, над надмеснікамі. Забуд, сын Натана, святар, прыяцелем цара. Ахісар – кіраўніком над домам, а Аданірам, сын Абды, над падаткамі. І меў Саламон над усім Ізраілем 12 намеснікаў, якія рупіліся пра харчы для цара і дому яго, бо кожны з іх дапамагаў неабходным 1 месяц у год. І вось імёны іх: Бен-Гур на гары Эфраім, Бен-Декар у Мацы і ў Салібіме, і ў Бет-Самесе, і ў Лоне, і Бетанані. Бен-Хасет у Арубоце, да яго належалі Соха і ўся зямля Хефер. Бен-Абінадаб, якому належала ўся ваколіца Дора, і ён меў за жонку Тафет, дачку Саламона. Баана, сын Ахілуда, меў уладу над Танахам, Магедай і над усім Бет-Санам, што блізка Сартана, ніжэй Єзрахеля, ад Бет-Сана да Абел-Мехола і аж за Екмаам. Бен-Габер у Рамоце Галаадскім меў паселішчы Яіра, сына Манасы, у Галааде. Ён кіраваў усёй ваколіцай Аргоба, што ў Басане, у 60 вялікіх гарадах мураваных, якія мелі медныя засаўкі на брамах. Ахінадаб, сын Адо, кіраваў у Маханаіме. Ахімаас у Нефталі, але ён таксама ўзяў за жонку Басемат, дачку Саламона. Баана, сын Хусая, кіраваў у Асеры і ў Балоце. Язафат, сын Пароя, у Ісахары. Сямэй, сын Эла, у Беньяміне. Гебер, сын Ура, у зямлі Галаад, у зямлі Сигона, цара Амарэю, і Ога, цара Басана. Так што быў 1 намеснік на ўсю краіну. Юда і Ізраэль былі шматлікія, як пясок марскі, яны елі і пілі і радаваліся. А Саламон валодаў усім царствам ад Ракі аж да зямлі філістынцаў і аж да мяжы Егіпта. Яны прыносілі яму дары і служылі яму ва ўсе дні яго жыцця. А харчаваннем Саламона на кожны дзень было 30 кораў налепшае мукі і 60 кораў звычайнай мукі, 10 кормных валоў і 20 валоў з пашы і 100 авечак, за выключэннем палявання на аленяў, сарнаў і антылопаў і кормных птушак. Ён бо валодаў усім абшарам на той бок ракі, ад Тапсы да Газы, і ўсімі царамі тых земляў. І меў ён супакой на ўсіх межах сваіх наўкола. І Юдэя і Ізраэль жылі без усякага страху, кожны пад вінаградам сваім і пад дрэвам фігавым сваім, ад Дана да Беэр-Себы, ва ўсе дні Саламона. І меў Саламон 4000 стаўняў для коней да калясніц сваіх і 12 000 коннікаў. І назначаныя намеснікі дастаўлялі на стол цара Саламона і яго сатрапезнікаў усё неабходнае з вялікай руплівасцю, кожны ў свой месяц. Таксама ячмень і салому для коней, і жывёлы дастаўлялі на месца, якое было кожнаму прызначана. Таксама даў Бог Саламону вельмі вялікую мудрасць і разважлівасць, і розум вялікі, як пясок, які на беразе мора. І Саламон мудрасцю сваёю перавышаў мудрасць усіх сыноў усходу і егіпцян. І быў ён мудрэйшы за ўсіх людзей, мудрэйшы за Этана, Езрахіта і Гемана, і Халхола
і Дарды, сыноў Махола, і быў слаўны ва ўсіх навакольных народаў. Таксама расказаў Саламон 3000 прыказак, і песень у яго было 1005. І гаварыў ён пра дрэвы, пачынаючы ад кедра, што ў Лібане, аж да гізопу, што расце на моры. Гаварыў таксама пра звяроў і пра птушак, і пра гадаў паўзучых і рыбаў. І прыходзілі з усіх народаў паслухаць мудрасць Саламона ад усіх цароў зямлі, якія чулі пра мудрасць яго.